Так, The Alters, і зараз запустим яе. Гэта дэмка. Я не ўпэўнены, я толькі бачыў трэйлер адзін і трошкі адрудзі на відэа. Зараз я буду запускаць. І захоп яшчэ наладу яго. The Alters, дзе ты у нас? Дзе ты, The Alters? Чаму я тебе не бачу? Вось она. The Alters і гук увольняе. Вось. Гука ў мяне пакуль самого няма, таму не здзіўляйцеся. Добра, добра, добра. Accept. І яркасць, каб трохі было бачна. Вось так мне трохі бачна. HDR уключаць не будем. Так, а які ўвогуле налады ангельскі і кітайскі? Гэта ж кітайскі? Альбо японскі? Это японскі. Не, это... Блин, нешта... Не упомнены. Справа нешта иероглифы больше... Ладно, халяра. Не будем на японском? Ну... Складаненько. У меня ўзровень японскага моего не дацягне до гэтага. Есть просто гульні, які висять у спісе, де не рушацца месяцамі. Можа замест сярэдніх іх браць, каб просто выдаліць са спіса. Вось гэта неблагая думка. Тыя гульні, якія доўга правялі ў спісе. Просто я ожидаю, каб правила гульні былі зразумелы ўсім. По типу, ну, каб не было такого, что, ну, там нешта придумали, а потом знову змянілі. Я ожидаю, каб было даволі празрыста. Я ще думаю, так, добра. Яшчэ трохі грамчэй музычку. Даволі прыгожая. Давайте-ка яшчэ што па гуку. Ну гук нам нормально чуе. Ну добра. Поехали. Я не ведаю. Так, ну гэта дэмка, гэта мы ведаем. Мы дакладна не ўпэўнены, але мы можам гэта адчуваць. Існуе сястрынскі карабель для нашага жыцця, які бярэ зусім іншы шлях. Пакуль сонца гарыць па-за межамі астравоў. Томанс Транстомер з Блюхаус. Сястрынскі карабель гэта па тыпу просто карабель адзін. Аднолькава з намі нашым. My whole life, all its ups and downs, led me to this place. Far from home, far from anyone I know. A journey whose route is unknown, and the destination out of sight. Was this path just a random sequence of events that I had to follow? Or was there ever another way? Now, heading for the unknown. I can't really tell. Is this the end of the road? Or is it yet another branching? Was a tough landing. Volsky here. Do you read me? Anyone? Nothing. I need to figure out what happened. Зараз мышка неяк. Давайте я паспрабую на геймпаде. Зараз хвіліночку. Што ён гаварыў у опенінге?
Ён не ўпэ... ён гаварыў пра чаргу падзей, якая прывяла яго сюды, і ён дакладна не кароткі сэнс такі, што ён шмат зрабіў выбараў у сваім жыцці, і яны прывялі яго сюды у гэты момант у сусвеце, так ім падпрацуе, прывялі яго канкрэтна ў гэты момант, але ён дакладна не ўпэўнены, ці увогуле гэта галоўная яго гісторыя альбо адзін з шматлікіх варыянтаў. І вось ён тут, і зараз ён павінен, ну, шукае нейкую астатнюю каманду, я не ўпэўнены. На геймпадзе было норм. Так, пардон, не туды. Палякі ўвогуле сталі цікавым праекты выпускаць. Гэта палякі, так? Добры, вельмі добры выглядае. На геймпадзе я зараз переключыўся на геймпад, бо мышка нешта, ну, камера дзіўна. На геймпадзе неяк больш утульненька адчуваецца некуды. Бо камера там дрыгаецца, я так, ну, вяду, яна быццам бы скоча невядома куды. А за Invincible рабілі палякі таксама, альбо не? Бо я дакладна не памятаю, хто распрацоўшчыкі. Гэта тыя ж людзі, якія зрабілі Frostpunk. Ну Frostpunk вельмі прыемна выглядае. Так. А я магу з німі нешта рабіць? Яны толькі для агляду па тыпу як шлях. Наверное, капсула... Але чаму яна тут? О, можна хутка бегчы. Jan Dolsky. I've landed safely, but... Так, пачакайце-ка. 11-bit Studios, гэта тыя ж самыя, хто рабілі і Frostpunk, і The Invincible? Окей, я нешта, мне падавалася, што у Польшчы шмат студый, якія робяць файныя гульні. Зараз яны сыходзяцца літаральна на... Ну, я магу зараз узгадаць, толькі атрымліваюцца гэта 11-bit Studios і гэта... Як яны? CD Projekt Red. Яны Invincible толькі выдавалі. Окей, добра. Ну, хоць добра. Лепей, каб некалькі студый ставала. Я больш за канкурэнцыю, чым за тое, каб адная студыя ўсё рабіла. Паглядзіце, які цікавы пясок. Нейкі шкляны такі. Добра. Увогуле, вельмі дзіўная вада. Я не вельмі разумею. Яна быццам бы як з нафтай. Альбо адначасова са льдом? Гэта лёд? Бачыце колеру вады? Добра. Шукаем тады дзесьці яшчэ. Вось яшчэ адна капсула. А чаму яна тут робіць? Ну, што яны тут робяць? Мы же... Альбо мы не першы, па тыпу мы не арыгінал. Але мы прыляцелі ў капсулу. І халяра не разумею. Амаль 1,5 чалавека могуць вырабляць, але добрую гульню складана зрабіць. Ну, па тыпу гэта шмат... Добрую гульню вось такога памеру, ну, вось як гэта гульня, гэта не 2 чалавекі. Гэта да халеры працы. Гэта па тыпу сядзі без ежы 2 гады. Вось такая праца. Калі у вас 2 чалавекі, і у вас няма грошай, якія вам бясконца выкідваюць вас. Але ўжо лепей тады цэлую каманду наняць. Капітан, ага. Для яе, это яго капітана. Я ўжо думаў, што можа яго капітана гэта яна. Ну, в сэнсе, што яго капітана гэта ён сам. Таўматург яны толькі выдаўцы таксама. Добра, на таўматурга я так і не дабраўся, і не думаю, што дабяруся. Так, яе капсула разбілася, але яна цэлая. Я не разумею, як яна магла загінуць, калі капсула ніяк не пашкодзіла.
Нічому нельга давяраць. Згодна, таму што дэмка. Можа, дабярэшся, пачынай стрыміць, пакажаш, як там натурку выглядае. Так, у нас знізу нейкая электрычнасць, я бачу, некалькі палосак, не понял, для чаго яны. Mobile base. There it is. Мобільную базу можам пабачыць. Dolsky here. Anyone copy? If you can hear me, I've located the base and try and get down there. Добра, Maybe як they бы landed добратися closer туди? to the drop-off point. I gotta keep moving. Я одразу зараз такі вайби чапляю адначасова і з Invincible, і вось нейкай по типу выжывача нейкага такога даволі таннага. Але ж зноў жа гэта, ну, по типу толькі першае ўражанне, гэта дэмка. The capsules. Wait. What? No. That's impossible. They can't all be. Уся каманда памёрла. Літаральна ўсе. Але чамусьці ў сваіх капсулах. Why? І з намі ўсё ў парадку. Makes no sense. О, у нас Radiation wave? Now? Oh shit. It's rising fast. I gotta get to the base. радыяцыя. Добра. Ідзем до базы. Радыяцыя не халера сабе, яна хутка набіраецца. Yes, the elevator. Quick. Come on. Come on. That was close. Оп. Не, Hello? зразумела, што дэмка, але такі вельмі рэзкі пераход паміж сцэнамі без нейкага такога, ну, я дадзёбваюся да дэмкі, я не ведаю навошта. Пакуль выглядае няблага, ёсць інтрыга, мне падабаецца такое. For a moment I hope someone else made it. Што гэта? Airlock unavailable. Трэба дагрукацца да зямлі. Гэта што? Оу. Окей. Вау. Добра. Навігацыя сістэмы. Сістэма офлайн. Пабудова. І давайте гэта не лезьце пакуль. І туды нельга нічога рабіць. Так, хто нам там званіў? Невядомы. Hello? Hello, can anyone hear me? Mayday! Mayday, anyone? Great. Yeah, this is the new captain of the mission speaking, Jan Dolsky. Corporate ID 4672B. I'm afraid the former captain is gone, together with the rest of the crew. Hello? Can you get me out of here? Imminent danger. Short time remaining to solve.
Якая небяспека? Невядомы голас гаворыць нешта аб перадае інфармацыю капітану гэтага, ну, наша нейкаму капітану, што небяспека у вас засталося не шмат часу. What do you mean? Remaining to what? Talk to me. What's the danger? Planet activity rising. Days remaining. Be lethal proximity. Instructions and logs. Уздым актыўнасці планеты засталося столькі-то дней дзён, але невядома якіх. No, don't you go all fuzzy on me. Proximity. Летальное Quantum наближение. nav system. Where the hell did it send us? Lethal proximity of what? Please, would you be able to force it to our attention? Зорка нешта, вы павінны пакінуць. Набліжэнне праз столькі-то дзён, невядома колькі дзён. You mean a star will come and burn Хочаш this сказаць, planet? што зорка прыйдзе And I і had спаліць гэтую days планету? to І мне escape? толькі засталося некалькі Is that дзён, right? каб перажыць? Правильно. Нешта. Sunrise. Perfect. Усход сонца. Окей, ні халер не зразумела. I need to find those captain's logs. Вітаю ж, Грейль. Мы зараз спрабуем дэмку The Alters, гульні пра клона. Ну, пакуль мы гэтага няма, але гэта галоўная фіча гульні. Так. Мы знаходзімся на караблі вось такім. Мы адзіны выжыўшы з экіпажу. І мы спрабуем... Што мы спрабуем? Неяк перажыць. Мы ведаем, што сонца ўсіх заб'е. Так, квантавы камп'ютар. Камунікацыі, камандны цэнтр, кабіна капітана, машынеры, эрлок і невялічкі склад. Што у нас тут? Яшчэ невялічкія склады і халера нейкая. З вадою якая мясцовая. Што гэты камп'ютар можа? Вось, переключыцца на мануал. Працэдура эвакуацыі, бла-бла-бла. Вітаю вас у мануале функцыяналу эвакуацыйнага мануала. Блин, Evacuation Functionality Manual. Нет, з якого парадку гэта трэба перакладаць? Так. У выпадку інцыдэнта і з якога ваша місія будзе правалена і вы апыняцеся ў небяспецы, ваша місія таксама, калі ласка, выконваеце пратакол бяспекі і перасуньце базу ў бяспечную лакацыю. Наступныя крокі: запраўце базу, зрабіце неабходны рыштунак, упэўніцеся, што у вас дастаткова ежы. Добра. Калі, магчыма. Зараз за ежай пойдем. Так. Сістэма з 3 зоркамі. Окей. Добра. Окей. Так. Бла-бла, LA Corp, даследаванняў і ад даных, якія былі собраны на працягу некалькіх місій. Зорная сістэма з 3 зоркамі, яна звязана з вельмі высокай верагоднасцю знаходжання рапідіума у LA Corp, я так разумею, так карпорацыя, на якой мы працуем, у сістэме класіфікацыі LA Corp. Дакладная карэляцыя паміж трохзорнымі сістэмамі і рапідіумам яшчэ патрэбна даказаць навукова, але з-за некаторых гіпотэз гэта можа быць звязана з унікальным цыклам радыяцыі, які можна назіраць на планетах з належачым такім сістэмам. Рапідіум, як вельмі нестабільны элемент, сам па сабе выпраменьвае значную колькасць радыяцыі. Можа быць,
Так, може бути менш зауважним, to be less elusive in the presence of such specific radiation patterns. Може бути менш улавлюваєм у таких особистих радіаційних паттернах. Як, наприклад, призвичаювання на життя на гэтых планетах да асяроддзя. Так. Працаўнікі LA Corp павінны ведаць, што дзякуючы такім знаходкам у бліжэйшыя годы нам спатрэбіцца мы будзем назіраць вялікую падуздым у місіях, адпраўленых праз квантавую навігацыйную сістэму на шляху у сістэму 3 зорак. Калі такая сістэма будзе знойдзена паблізу ад корабля LA Corp. Так, гэта павінна значыць, што resulting noticeable increase. Такім чынам у нас павысяцца здабыча рапідіума, і у нас могуць быць нейкія breakthrough, это як па тыпу навуковыя рэчы, прарыў навуковы нейкі будзе. Добра. Тады атрымліваецца мы ў сістэме, у якой нестабільныя зоркі. 3. І гэта вельмі небяспечна. Бла-бла-бла. Трэба быць асцярожным. Нічога такога. Ну, добра. Квантавая навігацыя. Што мы пра гэта ведаем? Сістэма квантавай навігацыі — гэта мастацтва, па тыпу state of art, на ўзроўні мастацтва, сістэма планавання маршрутаў, здызайненая для таго, каб і зробленая LA Corp, каб аптымізаваць эфектыўнасць касмічных аперацый, касмічных шахцёрскіх аперацый альбо здабычы. А як гэта працуе? Пакуль каманда знаходзіцца ў крыясне, сістэма актыўна аглядае асяроддзе карабля, мадыфікуе яго траекторыю і пракладвае курс праз найбольш магчымую лакацыю з рэдкімі рэсурсамі. Бла-бла-бла, выкарыстоўваючы найлепшыя тэхналогіі, ён збірае велічэзную колькасць квантавай інфармацыі, аналізуе яе ў рэальным часе і вызначае высокую верагоднасць знаходжання рапідіума ў найбліжэйшых сістэмаў і убірае неэфектыўнае даследаванне. Калі чаканні знаходжання рапідіума ацэньваюцца як з сярэдніх да высокіх у залежнасці ад цэляў місіі, траекторыя карабля будзе зменена і будуць зроблены працэдуры пасадкі. Так, добра, мы зразумелі, што адбылося. Нас высадзілі на планеце, на якой 3 зоркі, шмат рапідіума, і мы ўсе памёрлі. Добра. Збегчы ад сонца. Трэба зрабіць фокусоўную працэдуру і выбрацца з гэтага месца. Калі я не адпраўлю базу, не заставлю гэтую базу перасоўвацца, я згару до смерці. I'll burn to death. Рэальна згару до смерці. Пераклаў як майстар. Так, радыяцыйны фільтр у мяне нейкі ёсць. У мяне ёсць металы, муж. Ежа. Добра. Арганіка і нейкая цыбуля. Я бачу. Так, трошечки цыбулі, трошечки гэта самага таматаў. Самае базавае. Гэта таксама выжывач? Так, гэта таксама выжывач смог. Таксама выжывач. Так, сабраць 6 метала звонку. Окей. Што мне для гэтага патрэбна? Мой лог. Гэта вот я знайшоў. Зрабіць неабходны рыштунак. Ваша энергія. Окей. Калі вы ідзеце ў сон, вы можете браць гадзіну, якой вы жадаеце прачнуцца наступны дзень. Спаць даўжэй дадае вам больш энергіі, якая паказана ружовай палоскай. Калі яна скончыцца, вы стамляецеся. Добра. Калі яна скончваецца зусім, вы падаеце. І прачынаеце на наступны дзень.
Ага. Добра. Ну, у нас там, мне падаецца, ёсць яшчэ часу. Так. Радыяцыйны бар'ер. Добра. Ну, глядзіце, у мяне няма плану зараз гуляць у яе супер доўга, тым больш што... У нас тут шмат чаго. Добра. У мяне няма ідэі шмат доўга гуляць, я ведаў, што мы сёння скончым раней, ну, хутчэй за ўсё скончылі бы раней па The Long Dark, і так і адбылося, так што было чаканне такого, што прыкладна так і будзе. А як выйсці адсюль? Я ж не разумею. Альбо мне трэба паспаць пайсці. Будаванне базы. То, воркшоп можна пабудаваць. На яго металу не хапае, альбо нешта такое. Пашырыцца. Не магу. Я не вельмі разумею, як мне выбрацца на вуліцу. А, эйрлок, вось, усё. Узроўні радыяцыі ўначы смяротныя. Выхад з базы ўначы не дазволены. Вы можете адпачываць толькі... Так, трэба адпачываць. Ну, як скажаце. Адпачываць, это я люблю. Йокалэлі адпраўляецца 2500. І Йокалэлі замацоўваецца на першым месцы зараз. Так. Колькі у нас будзе працоўная энергія? Вось так. Паспім. Ну, я так разумею, карпорацыя зацікаўлена ў тым, каб мы здабылі як мага больш рапідыума, нягледзячы на тое, што мы тут можам памерці. Карпорацыя то, ў прынцыпе, хутчэй за ўсё похрен. Гэта наша галоўная місія. Так, а выбрацца гэта, ну, калі ў нас атрымаецца. Void Bastards яшчэ 1000 атрымаюць. А як мне здабываць? Ага, вось яна мапа. А як мне... Ага, это просто куды можна ісці. Добра, пабеглі. У нас абмежаваная колькасць часу, таму бяжым як можам. Тым больш, што радыяцыю мы ўжо нармальна так направілі. Добра, здабываем, і нам час прасоўваецца наперад. Мне падабаецца гэта. То бок мы можам падарожнічаць колькі жадаем, час у асноўным прасоўваецца, ну як, колькі жадаем. Але асноўны час мы трацім на вось гэтую здабычу. Усё, ідзем назад і будуем сабе, альбо яшчэ што-небудзь пашукаем. Давайте пашукаем яшчэ што-небудзь. У нас там яшчэ энергія ёсць. Так, тут не бачна ні халера. Там нешта зелёненькі, газ нейкі. Ага, вода. Альбо нейкая вадкасць, я не помню дакладна якая. А можна... Я не магу лёд. А, энергія патрэбна. І яшчэ спецыяльны нейкі рыштунак, які можна забрацца, нейкі круг. Я думаю, ну, гульня яшчэ не выйшла, яна яшчэ ў раннім доступе. Ой, як у раннім доступе, яна ў дэмка. А калі яе выхад увогуле? Дайце-ка я гляну. Што ў нас? Чуйна. Калі ты выходзіш, гульня, распавядзі мне. 2024, дзякуй вялікі. Разумеў. Прыкладно ў 2024 году, так. Вось, таму, я думаю, Ост трэба чакаць 10 ў першы жа дзень, альбо нешта прыкладна каля таго. Яшчэ 1000 на Firewatch. Можа ўсё зведзецца ці мараць андроіда аб электраавечках. Магчыма. Я не ўпэўнены, мне падабаецца ідэя і тое, што мы такім увогуле, я скажу, зараз чым далей, я тым больш упэўнены, мне падабаецца гульні як, ну, калі сабраць ужо поўную калекцыю Eleven Beat Studios,
Мне вельмі падабаецца іх сусветы. І толькі дзеля сусвета можна гуляць. Я не чакаю тут вельмі глыбокай думкі нейкай. Просто дзеля таго, каб пабачыць сусветы, якія яны робяць. Разумееце, так? Так. Добра, я павінен пабудаваць воркшоп. Як гэта зрабіць? Вось тут. Робім воркшоп, ставім ось сюди. Альбо камандны цэнтр вось. Зрабілі. Месца яшчэ ёсць у нашым коле. Таму неяк дзіўна сябе ён паводзіць. Так. Няма чаго ў чарзе пабудаваць што? Гэта мы не можам. Сканер. Паверхню планеты скануе на глыбокія залежы. Колькі мне такіх? 1 патрэбна. Як доўга ён будзе рабіцца? Ага. Вельмі цікава, вельмі цікава. Добра. Што у нас по прагрэсу? 1. Ну працуем над гэтым. Во. Мне падабаецца, таму што ў выжывачах больш за ўсё мне звычайна напружвае гэта таго, што ты чакаеш некаторых рэчаў. У вас геймплей просто перабіваецца тым, што вы сядзіце і калупаецесь, по тыпу вось нейкую штуку зрабіць. Калі можна аўтаматызаваць іх, і калі цэлі мэта гульні аўтаматызаваць, гэта адно. Напрыклад, факторыо, так? Але калі у вас гэта па тыпу пачакай 20 хвілін, бо ў цябе рэсурсаў здабыча невялічкая, вось гэта напружвае. Досвед перашкаджае атрымліваць асалоду ад сусветаў. Я павінен сказаць, што гэтаму трэба навучыцца, каб ігнараваць іншыя, свае веды бягучыя, каб атрымліваць асалоду ад рэчаў. Трэба трошкі, гэта складана і не для ўсіх. Ёсць свае плюсы, ёсць свае мінусы ў гэтым. Ось. Так. Знайсці арганіку. Добра. Выходзім за ярлока. Сканером як карыстацца. Дзе моя кропачка? Ага. Ёсць нейкая... Я ж зрабіў гэты сканер. Як мне... Я яго ўзяў з сабой, альбо не? Як гэта выглядае? Альбо гэта як рыштунак проста. О, там нейкая капсула яшчэ. Looks like our ship's cargo drop. Ага, мультитул і куді яшчэ нейкі. Універсітэцкі. Давайте. It's filled with the crew's personal items, including my stuff. Yeah. This is one of the things they told me to take on the mission. Things that will make you feel comfortable far away from home. Objects that trigger good memories. Нам трэба зараз хоць колькі гэтай... Вось там арганіка, яна бачна, але я ж не магу дабрацца туды, мне ж круг гэта патрэбна. Можа зараз абыдзем, знойдзем яшчэ якое месца. У нас некое шмат часу до конца дня. За Longest Journey атрымлівае яшчэ 1000. Я не ўпэўнены зараз... Я вось не ўпэўнены, мне сканер патрэбна выкарыстаць, альбо ён неяк аўтаматычна выкарыстаецца ў пэўны момант. Неяк дзіўна ўсё навокал выглядае. Я згодны. What the hell? Рапідіум. Гэта ён так выглядае? Збіраем трошкі рапідіума. Часу здаецца яшчэ менш. Колькі я яго можу сабраць? Мы все полностью собрали, что тут есть. Радиация праз хвилинку. Мы же воду не поспеем собрать так. Ну не воду, а органику там, як вода просто однозначно. Добро, бежим. — 30 секунд.
Ага, зараз ти скажеш, що ти знайшов рапідіум, і я не скажу такі, ну заставайся зараз на планеті, тобі потрібно знайти його якомога більше. Ведаємо ми гэтай корпорації. Поклади я його у гэтую скринашку, яна евакуюється, а ти, ну, як сам-небудь розберешся. Так. Так, що ми можемо зробити? Нам у будь-якому випадку прийдеться спати, тому що ми просто зараз радіація ще буде, а ми ще і стомлені. Так, і де у нас там центр сувязі? Десь ти, може. Де ти? Я нечто заблукав на своїй базі. Ага, 8, ось тут. Контркомунікація. Ні, я ще вище. Ось тут. А ми самі у скриншку не влезем. Ну, зараз довідуємося. Нам Кучерів все скаже, що поклади у скриншку. Hello? Anyone copy? I went out to find resources, and I found a cave full of something. I think it might be Rapidium. Мені Hear me? цікаво. I think I found Rapidium. You sure about it? Чи я упевнений? Я не упевнений. Am I sure? I don't know. Я не Everyone упевнений, is як dead. виглядає рапідіум. The sun's coming. There's radiation everywhere. I'm just telling you what I saw. Test it. Test the Rapidium? How would I do that? New blueprint provided. Зараз він добре говорить. A blueprint? The womb. You want me to build a womb? Sample of DNA provided. Добре. Ти хто такий? Who are you? Ага, ви зараз з сувязю нешта не тоє. The womb. Невідомий хто, не впевнений, що ми DNA sample, huh? I guess it makes sense. рапідіум поскоряє рост Speeds up organic growth. органіки. Ну ось, на базі рапідіума атрымліваецца будзе гэта ўся пагоня за клонамі. Так, у мяне атрымліваецца, дзе мой воркшоп там атрымліваецца? Дзесьці там? Вумб, гэта па тыпу як цэнтр нейкі павінен быць. Так? Элеватор, воркшоп, the вумб. Вось. Дзесьці... То бок я не магу яго падабудаваць, мне трэба... Элеватор. Дзесьці да гэтага месца спачатку. Давайте, элеватор. І... the вумб. Okay, so I have built a womb. Now, what could possibly come out of it? То би гэта мало выйсці з яго. Праверыць рапідіум. Here goes. DNA sample. Rapidium. I'm starting to worry this wasn't such a good idea. Окей. Oh. Of course. What else? Oh. You need a- Окей. I think I'm gonna call you. Моллі? Окей, неблагое імя для овечки, яка тільки що з'явилася. Вось яна чмурела ў яе ніякага досвіду ў сусвеце. Hello, Molly. Light, do you? Так, добра, мы праверылі, рапідыум працуе. Вумб гэта, не ведаю дакладна пераклад, утроба. Okay. I built the womb and tested the Rapidium. The DNA sample provided was Нечакане. a little surprising, but it worked, I think. Клонування овечки прикладно за пару хвилин. Hello? Can you hear me? I have a sheep on board. You're responsible for 2 lives now. Go. Successful. Really found Rapidium. Museum. Зараз ви мене вирятуєте? Yeah. Now that I'm a real hero, I could use some real assistance. You're in imminent danger. Short time remaining to sunrise.
Блін. I know that. But I'm just a builder. I'm not trained to move the goddamn Ага, base мы by myself. будаўнікі для гэтай базы, але мы не тое, каб ведаем, як усё нове працуе. Толькі невялічкая частка гэтай каманды. І у нас ёсць пераможца. Вы бачыце, настолькі за гэта самае сканцэнтраваўся на гульне, што не заўважыў таймер увогуле. Так, а ці ён паказваўся? Я нават не ўпэўнены, можа я нешта зламалася і не паказваўся таймер. Добра. Давайте так. Йока-Лейлі перамагае і апынаецца на першым месцы. Давайте-ка я зараз трэйлер, калі што паглядзім зараз. Дайце ка мне момант. Я не глядзеў трэйлер Йока-Лейлі, таму зараз з вамі і пагляджу, толькі знайду яго дзе-небудзь. Йока-Лейлі. Пачакайце-ка, рэвіл трэйлер 6 дзён таму. Йока-Реплейлі. Што бы гэта не значыла. Вось, больш стары. Зараз вы мяне перастанеце чуць, бо я пераключуся на іншую сцэну. And for ages 10 and up. Вельмі аддае вайбамі гэтага Спайра. Дракончыка такой, таксама платформер. За Гаррі Поттера лепш. Ну, блін, гэта не графіка PS1. Я не ведаю, графіку PS1 яшчэ трэба пераплюнуць. Так, там был Гру, так, вельмі падобна. Гэта, я даў табе Аргана абратна на твае поінты за The Alters. Яны ў цябе назад павінна была 1000 вяртацца. Я яе прыбяру са спіса, але ўжо пазней неяк. Зараз я перасуну. А не магу зараз, пакуль якраз момант. Давай-ка 1000 у нас была The Alters. Я прыбяру са спісу. Так, Йока-Лейлі. 30 000 набралося агулам. Добра. Зніжаем до 0. Графіка The Longest Journey. Ну, вось канкурент. Тут графіка занадта добрая, я ж не гатовы, я ж... Што? Так, зараз. І спіс лідараў яшчэ аднаўлю, каб ён супадаў з тым, што ў мяне тут захавана. Вось ёсць. Павінна быць усё ў парадку. У нас даволі ёсць, ужо паднабіраецца гулін, якія на нуле, гэта тыя, якія мы гулялі на стрымах, і я думаю, што бы з імі рабіць. Мне Пачакайце, чаму мне ўсё 0 паказвае? Што за халера? Яно ж нармальна. Не, ўсё ў парадку, гэта самы канец спіса. Павінна... Вось, так, самы верх спіса 29 200. Усё ў парадку. Так, у нас паднабіраецца гулін, якіх з нулём, але мне таксама ёсць жаданне пакінуць вам, каб вы бачылі тыя, якія у нас прасоўваюцца бы найбольш дынамічна.
Crash Bandicoot на астэроідах. Дык я так разумею, што гэта па тыпу, ведаеце, яна 7 гадоў назад выйшла, тады рэмейкаў яшчэ не рабілі кожны па тыпу кожныя паўгады па 3 рэмейка, так? І мне падаецца, яна з таго моманту, калі спрабавалі зрабіць яшчэ па тыпу паўтарыць гульню, якая была папулярная там 10 гадоў таму, але не робячы рэмейк на яе. Вось яна з таго моманту. Ось, прыкладна з таго эпізода. Добра, заўтра будзем 3 гадзіны гуляць у Йока-Лейле. Я не ведаю, колькі ў яе па памерах. Наколькі яна доўгая? Дайце-ка зазірну хутенька. How long to beat? How long to beat? Йока-Лейле. Паказвае, што яна праходзіцца... Нармальна так. Нават калі вельмі хутенька праходзіць галоўную гісторыю, яна амаль 16 гадзін. Ну, з маім тэмпам звычайна 17-18. Галоўная гісторыя і сайт-квесты яшчэ 21-22 гадзіны і поўнасцю ўсё 25 гадзін, 10-26. Банджо-Казуі? Так, чуў. Некаторыя распрацоўшчыкі проста пераходзяць па тыпу скончваюць з нейкім вялікім праектам вядомым, і потом у іх няма правоў на гэтыя праекты, яны ідуць далей нешта рабіць. І звычайна, што яны робяць, калі яны апынаюцца ў асабістай студыі? Яны сядзяць і робяць тое ж самае, што рабілі дагэтуль, толькі трошкі ў іншым сеттынгу. Так, знайсці арганіку, але ў нас часу няма, давайте пойдем паспім. Наступны дзень, вось прыкладна так. За 14 гадзін я просто гуляю павольна даволі. Ну, мой стыль праходжання, як я вось гуляю, у мяне атрымліваецца заўсёды, я прыпынюся, музычку паслухаю, павайблю просто ў гульне дзесьці. Там у мяне атрымліваецца заўсёды прыкладна тое, што піша How long to beat, я заўсёды прыкладна на 10-15% больш альбо 20 у гульне. Калі гульня мне вельмі падабаецца, гэта звычайна яшчэ 30-40% таго, што напісана. Ось, звычайна. Гульні па-рознаму бываюць. У нас зараз радыяцыі, да галер нешта накапілася, я не ведаю. Я не ўпэўнены, як мне яе знізіць-то. Это што, я памру тады, калі набярэцца поўная? Пайшлі за вадою зараз, за арганікай. Ты машина, якая перарабляе прагляды ў поінты. Там не той, каб вельмі адкрыты свет. Гэта сапраўды падобна на пераробу Спайра. Окей. Так, я зараз гляджу на наш склад, наше сховішча, і ў ім не той, каб шмат месца, каб усё пакласці. Зараз рапідзіум мы збіраць не будзем, пойдем шукаць, дзе там арганіку гэту знайсці. Вось тут яна павінна будзесці. Выглядае так. Арганіка. Вось, як сканаванне. Як цікава, вы паглядзіце, як эта штука працуе. Вау! Ага. Приколдес. А на якую кнопку мне патрэбна націскаць? Ага, то бок, калі мы дастаткова праскануем, то нам усе залежы там унізе будзе бачна. L2. Вось, з'явілася. Размяшчаем тут. Я не могу так далеко. Блин, я нейкую халеру намаляваў. Гуляю, бач. Маляваў як мог. Так, атрымаем назад усё, я нешта невядомае маляваў. Ось так. Ось так. Ось так. І ось прикладно ось так. Ось там прикладно у тим напрамку.
Вяртаємося, знову скануємо. Приколдесна механіка, мені подобається. Що там унізе? Я не пам'ятаю, я вже по типу знайшов достатково, каб зрозуміти, де там саме смачненьке. Альбо яшчэ не. Бо мені треба яшчэ крок нейкі робіць. Ну давайте хвалю сканаванне запущу. Ага, вось яна, куды ідзе. То бок мне патрэбна вось тут яшчэ прасканаваць. Ага, вось, знайшлі самае тое месца. Як мне яго здабываць? Аутпост. Окей. Ставім рынь, якая сама збіраецца. Нічога дзіўнага. Пішы літары X і Y. Угу, я амаль намаляваў іх. Так. Зноў журналісты праходзіш 17 гадзін тое, што магчыма праскочыш гадзін за 6. Ну гэта вось я. Я не сыравіну збіраў, я дакладна Д'яблова выклікаў. Вітаю у Салігорску, так. Што ў нас? Выкарыстоўваем пілоны і вы можаце сканекціць гэта з базай. Вау. І што гэта робіць? А яны па тыпу электрычнасць проста праводзяць, альбо я здабычу яшчэ. Вось. Як далёка я яго мог паставіць? Оп, спусціліся. А, я магу вельмі далёка іх ставіць, а нешта... Блин, слушайте, мне их потребно забрать. Можете вертать мне, коляска? Вертай мне мой пайлон. Колесочка. А то это позабирали у меня все пайлоны мои. Блин, не могу. Так, бежим назад, бо я усе гэтые выкарыстоўваў літаральна только просто спусціцца ўніз. Мне патрэбны усе. Пілон гэта як вышка, гэта вышка і ёсць. Ну, пайлон это увогуле просто стол. Клуб. Ось. Збіраем наши слупы. Вяртайся. Гэты можа пакінем, альбо ён дацягнецца. Мне падаецца, дацягнецца. Так. Наколькі іх хапае? Дыстанцыя. Ну прыкладна... Нормально. Кідаем тут. Ляжым далей. Пакуль ён яшчэ канекціцца, вось да самага максимуму, пакуль ён чырвоненькім стане, вось тут. Оп. Нешта я разрываў сувязь іх. Вось она. Ну, вось так. А што, пачакайце-ка, ўсё, пілоны да пабачэння? Вось, у мяне ёсць яшчэ... засталося яшчэ. Усё добра, усё ў парадку. А вы бянтэжыліся. Вось. Усё паставілі. Нейкая база у нас брутальная атрымліваецца, тут так ужо пабудавалася, нешта сканекцілася, а хуценька яна ўедзе невядома куды. Так, мы звязалі, можна фаст-трэвеліцца. Як? Покажите мне. Перезарядзіліся, гэта добра. А фаст-трэвел? Окей. І тут мы можем адразу здабываць арганіку гэтую. Ну давайте працуем, здабываем. Восемь арганікі нам патрэбна. Толькі у нас є.
Бум. Я нешта не упэўнены. Здабыць 8. У мяне. Ага, бачу. Усё. Можна кухню пабудаваць зараз. І фаст-трэвел назад. То бок гульня вельмі умысна так канцэнтруецца на здабычы ресурсаў, толькі хутчэй лагістыцы і ўсё. І тое не замарочваецца вельмі. Не ведаю, ці добра гэта ці не, ну, бо калі патрэбна было бегаць, я бы задзяўбаўся вельмі хутенька. Цікава, што, ну, наперадзе, таму гэта рухае наперад, але, зноў жа, гэта ж не бясконца жаданне можа быць. Так, новых паведамленняў няма, пабудуйце кухню. А дзе мы яе зноў будуем? Вось тут. Не. Ласачка, дзе мы бульбу нашу гадаваць будзем? Блін, а у нас месца для кухні няма. Давайте, можа, у самым версе вось тут упіхнем яе. Зноў жа элеватор наш. Будуем. І на кухню у нас не хапае месца. Ну, не тое месца, ресурсаў не хапае, ні халеры. Блін. Ну, добра, тады адпачываем. У нас 7 дзён да сонейка, якой нас спаліць. Спаць. Месца на базе не бясконцае. Так, так. Пакуль атрымліваецца такое, так сабе. Wake up time. Зусім ніякая. Давайте раней прачнемся, нам патрэбна да халеры паспець. Я нешта да халеры выкарыстоўваю слово да халеры апошнім часам. 4-й дзень. Да сонейка 6 дзён засталося. Лепей, каб яно нікуды не выходзіла. Я яшчэ не прызвычаюся да сваёй базы. Мне трэба метал. Не туды. Ось сюды. Будем шукаць зараз метала нейкія. А я магу падарожнічаць да пілонаў гэтых? Не магу. Давайте тады сюды і там пашукаем. Я спадзяюся, металам гэтага мы знойдзем дзесьці тут. Рапідіум мне не тое, каб патрэбна, мне патрэбна гэта метал. Метал, калі ласка. То я... Дзе кухня будзе? Мне падаецца, я там чырвоненькае бачу. Вось тут. А каля чырвоненькага павінен быць метал. Дзе? Дзе ты? Сур'ёзна? Нема нічога. Блин. Ну, Бранта я яшчэ... Я думаю, я туторыял пройду. Ну, мне распавядуць, як братоў мне ствараць. Але нават Бранту патрэбна будзе нешта есці, правильно? Во, вось оно. Тое, што патрэбна. Месца галоўнае, каб на караблі гэтым засталося. Скончылася месца. А радыяцыя ўсё накапліваецца. Што мне рабіць, калі яна набярэцца? Я скончыўся, нясіце новага пілота, так? Блин, пусціце. Пусціце мяне. У нас яшчэ ў працоўным дні засталося не толькі шмат часу. Мне
Я невялікі аматар, каб геймплей паскаралі таймерам, калі ёсць жаданне па тыпу пасядзець агледзецца. Але калі ён добра размежаваны, то бок час, напрыклад, для даследавання, да агледжання тэрыторыі яго нармальна так, то бок мы можам хадзіць тут, глядзець на усялякае прыгожанька. І пры гэтым час не толькі вельмі хутка ідзе, у нас ёсць час агледзецца. Вось, навокал. Не толькі шмат тут можна было агледзець зараз у гэтай лакацыі, але вось прыгожанькі чырвоненькі рассвет, магчыма, таго сонейка ідзе. Так, у нас ёсць метал на кухню. І мы яе пабудуем. Нечакана, так? Ёсць. Кухня. Где ты там? Мы з'едаем одну ежу у дзень. Пры гэтым у нас яе не было ніколькі. Так, яе можна прыгатаваць на кухні. Так. Давайте некалькі іх зробім мы з гэтай арганікі. Оп, зрабілі. Ежа павінна хапаць. Месца на складзе амаль няма. І запусціце рухавікі ў камандным цэнтры. Зараз мы пакацімся. Зараз будзе. Это не тое. Так. А перад тым, як паедзем на сваіх рухавіках, я думаю, яшчэ давайте склад нейкі пабудуем, бо у нас хутчэй за ўсё ёсць. Вось. У нас няма куды хаваць нашы рэчы. Элеватор. Яшчэ элеватор. І... не тое. Сховішча. Вось. Добра. Дэстрэнінг нейкі. Ну, зусім не, я скажу так. Не геймплейна, візуальна толькі і тое з-за гэтых самых, з-за камянёў, якія, ну, такія структуры больш звыклыя для Ісландыі альбо для United Kingdom, ну, там, Скандынавіі. Так. Але мне не падабаецца перадумова. Мы просто апынуліся на планеце Кадзімія 4, ды размаўляем з нейкімі рацыянальнымі завадамі, каб здабыць мегафію. Мне далёка стаіце зараз. Макрафіум, хрэніум, які чамусьці робіць авечак. Ну, добра. Ну, гэта прыкладна ты апісаў усё. Так і ёсць. Гэты баранак будзе каціцца па планеце. Зараз паглядзім, запускаем. База, далей, падрыхтаваць, пратэставаць рухавікі. Пратэставалі. Whoa. What just happened? Нешта чырвоненькае. Come on. Do this to me now. Куды я павінен ісці? У машынным аддзеле. Так, гэта ўвесь баранак у нас ёсць. А дзе? У машыны... вось там унізе, зразумеў. Вось тут. Okay, that's sorted. Let's give it another go. Зноў спрабуем. А гэта што ў нас? Бар'ер радыяцыі. Ну гэта бароніць базу ад радыяцыі. Не памятаю, ці гэта мне патрэбна зараз. Тэстуем. Што такое? Да што не так? Оп, перагарэла. You have got to be kidding me. Потом по телефону. Just my luck to be stuck in a junkyard. Поломали усё. Hey, you still there? I really need your help. I can't get out of here. I did everything according to the manual, but there's a malfunction I can't fix. I just don't know how. Rapidity can save you. I can check data consistency and QC module. Піду, тебе можна врятувати, але тобі треба проверити QC модуль.
Only Богато не the было. captain has access А, codes квантовый to the компьютер. quantum I see. computer. Access granted. Man, that was easy. Хоть штосьці простае у нас есть. У нас есть доступ до квантового компьютера, и можем анализировать данные з записаў розуму. Окей. What is this? Line records. Записи памяти. What's going on? Wait. I recognize this. Вядома, гэта твои ўспаміны. My life. Вы паглядзіце. Ранняе дзяцінства. Рос. Нешта не звяртаў увагі на какую-то нейкую праблему. Жадаў пазбегнуць. На скрыжаванні. Пераезд. Занадта далёка ад дома. Часовая праца. Што у нас там яшчэ? Занадта позна, каб сказаць, да пабачэння, хутчэй за ўсё з маці. Зрабіць гэта для яе. Потым нейкі разрыў такі моцны, чорненькі нават кавалак. Сустрэча з Ленай. З'ехаліся разам. Новыя магчымасці. Вельмі яркая нейкая. Пакінуць універсітэт. Пургаторы, як яны, чысцілішча з 9 до 5. Нейкая бясконцая праца. Хата Мары. Калі пачаўся крызіс. Зноў спроба забрацца, падняцца на ўзгорак. Вялікі шанец Лены. Жаданне, каб яна засталася. Праблемы ў адносінах. Страціў Лену. Даведаўся пра місію. Праект Доллі. І ўсё. І вось гэта наша зараз бягучая. Квантавыя салты. Што гэта? Абярыце момант у жыцці. Давайте пойдзем у самым пачатак і дзесьці паспрабуем паглядзець што-небудзь самым пачатку. Ранняе дзяцінства. Самы-самы першы. Вельмі далёкі і облытаючыся. Шахцёрскі гарадок, у якім мы выраслі. Падобныя адзін на адны блокі апартаментаў. Ну, будынкаў. Так, краму, у якой працавала маці, пляцоўка для гулін, дзе вы патрацілі большую частку свайго часу. Наступны. Вось, ўсё ў набліжэнні, толькі я не бачу ніякіх варыянтаў па тыпу нешта змяніць. Так, Рос. Сям'я, як і шмат іншых тут. Тата вяртаецца позна з працы ў рудніку, звычайна п'яныя, заўсёды раззлаваныя. Маці стараецца, змагаецца, каб трымаць сям'ю разам. Вы заўсёды жадаеце пазбегнуць, каб выбрацца з гэтага месца і ніколі не вяртацца. Не звяртаючы ўвагі. Зноў дрэнны дзень у школе. Вы абіраеце доўгі шлях дадому. І што там за драка адбываецца? Хлопец крычыць, каб яму дапамаглі, але ён глядзіць адразу на цябе. Вам бы і гэта самае, як это, інтервін. Па тыпу ўварвацца ў гэта, але вы баіцеся. Не, лепей нічога не рабіць, не сутыкацца з гэтым. Вы бежыце дадому. У адзін дзень вы выбераце адсюль, вам патрэбна.
жаданне пазбегнуць. А так складана рыхтавацца да экзаменаў, калі твой тата крычыць на цябе за дзвяры. У маці не хапае моцы, каб змагацца ўжо не хапае моцы, каб змагацца. Штосьці не так з ёй. Яна ўсё слабее, можа больш пасіўная. Вы ведаеце, што вам трэба зрабіць усё магчымае, каб дапамагчы ёй, але знаходзіцца дома ўжо немагчыма. Немагчыма, невыносна. Вы лічыце дні да вашага сканчэння універсітэту. Спадзяецеся, graduation, ну, па тыпу сканчэння школы. Спадзяецеся, што экзамены пройдуць добра. На скрыжаванні. Вы ачыняеце лісты трасучымися рукамі. Гэта добры колледж. Ён блізка да хаты. Вы можете наведваць маці час ад часу і атрымаць добрую адукацыю. Вы разрываеце паперу і бачыце результаты. Недастаткова добрыя. Адзінае месца, якое жадае вас прыняць за 100 міль ад вас. За сотні міль ад вас нават. Вы жадаеце пакінуць... Вам прыйдзецца пакінуць маці тут адну з ім. Пераезд. Вы абяцалі сабе, што выбераце адсюль, але вам трэба стрымаць абяцанне. Вы не можете страціць сваё жыццё, а это не тое, што яна бы жадала. І ўсё яшчэ можете наведаць яе. Больш рэдка, але магчыма, што у вас атрымаецца. Вы наведаеце яе. Занадта далёка ад дома. Прайшлі месяцы з таго моманту, як вы былі дома, але вы не можете прапусціць гэтую самую імпрэзу пасля экзамена. Не памятаю, што толькі імпрэзу ў голову прыйшло. Калі вашыя сябры будуць святкаваць, ваша іх кампанія робіць так, што вы адчуваеце сябе лепей. Вам быццам бы вы знайшлі сваё месца. Вы сапраўды жадаеце патраціць больш часу. Ці жадаеце вы рэальна страціць увесь дзень у цягніку? Толькі каб пабачыць маці на некалькі гадзін перад тым, каб яна пайшла рана ў ложак? Так. Я так разумею, што у мяне ёсць магчымасць... Ну, тут доўгі ланцужок. Я, магчыма, у канец зараз пайду. Таму што не выглядае, што я быццам бы магу змяніць нешта там. Вось яны. Яны адзначаны, вось гэтыя 3 моманта. Праект долі, даведацца наконт місіі, страціць Лену, праблемы ў адносінах, вось яны адзначаны, мне падаецца. Альбо не? Не, яны ўсе адзначаны так. Я не вельмі магу нешта зрабіць з гэтым. Квантавы сюжэт, прыкладна так. Давайте паспрабуем самы апошні момант перад праект долі. Што я магу з гэтым зрабіць? Вы ўваходзіце ў касмічны карабель з Anxiety, ну, па тыпу з сумам і адначасова з словы excitement, з радасцю. Вы трапіце ў космас, далёка адсюль. Магчыма так, як вы заўсёды жадалі, далёка ад вашых праблем. Вы падумаеце аб іх потым. Альбо, магчыма, яны пройдуць, калі вы ўжо вяртаецеся. І што? Мне з гэтым рабіць? Добра, звязваемся з нашым LA Corp. Я не прачытаў усё, але вы бачыце, там чытаць і чытаць. Я зараз трошки на гэта не гатовы. З неспакоем і энтузіазмам. Вось, дзякую вялікі. What do you want with it? Ініцыялізировать працэдуру галінавання. Калі гэта мае сэнс. Адгалінвання? Зрабіць тое, што робіць новыя галіны? Ну, я ведаў, аб чым гульня, ну, прыкладна. То бок, вядома, што мы будзем ствараць клонаў сабе. Гэта асноўны трэйлер і сэнс гульні.
Розна варіація нашого життя. My life? Okay. You mean as in... Okay, wait a minute. You're not suggesting I use Rapidium to create someone and to alter their mind. That's not what you're saying, right? Цудоўна все размоўца, ён просто калі не жадае адказваць, ён просто ў статыку правальваецца. You jerk. I don't have other options, do I? Ну, нам реально не толькі шмат варыянтаў далі. Ну, і я толькі шчаслівы. Давайте рабіць клонаў. Паехалі. Дзе гэта? Гэта кухня, гэта ніжэй, на один паверх. Вітанкі. Як гэта працуе? А, гэта у квантавым камп'ютары патрэбна. Это не тут. Пачалася працэдура адгалінвання. What? What is it doing? Блін, трэба, можа, было пачытаць нашу гісторыю ўсё ж такі, бо гэта будзе мае сэнс вельмі ў кантэксце потым. I remember that alternate life pattern. So this is what the branching is about? Мне зрабілі адно месца адгалінвання, і тут нейкі кавалачак яшчэ валяецца. А, ну мы можам вяртацца да гэтага і паглядзець нашу гісторыю потым, калі мы жадаем. Добра, ідзем адгалінванне. У нас быў варыянт, вось, пераехаць далёка. А тут у нас што? Астацца дома, тэхнік, плюс 50 эфектыўнасці, калі даследуем базу. Остаться дома. Вы адчыняеце дзверы ў ваш пакой і уключаеце грамчую музыку. Вам ўжо задзяўбала гэтыя крыкі. За гэтага вы адмовіліся ад коледжа. Так. Сабраўшыся з фрустрацыяй і п'янствам. Вы сказалі сабе, што вы клапаціцеся аб маці. Але гэта не заўсёды... Але з ім гэта ўсё яшчэ складана. Магчыма, ў наступны раз вы проста зачыніце дзверы для яго, але што скажа маці? Ну, па тыпу, я зразумеў, ён астаўся дома. Ну і ўнізе наш... Гэта мы і Ян тэхнік. Гэта шлях. Добра, адгалінванне паехала.
Окей. Гэта зрабіла цэлую галіну падзей, зусім не звязаную з намі. Добра. Так. Блін, ну тут асноўнае вось гэта вельмі важна ўсё прачытаць, па тыпу, каб разумець, заўсёды быць у кантэксце, наколькі моцна падзеі пайшлі. У нас прыкладна далёка ад дому. Давайте пачытаем яшчэ. Мы ад занадта далёка ад дому мы пачыталі дагэтуль. Давайте пачытаем яшчэ арыгінальны варыянт падзей, прыкладна, як што дзе можа перасякацца будзе. Часовая праца. Вы паглядзелі на ліст. Вельмі цікава працаваць у іншай краіне 2 месяцы. Вы можете атрымаць дастаткова, каб падтрымаць сябе на цэлы семестр. Вы можете пакінуць трошечки можете пакінуць гэтую часовую працу і сканцэнтравацца на навучанні. Это вельмі цікава, але і у вас атрымаецца адправіць трохі больш грошай маці. Ёй патрэбна гэта для яе лячэння. Занадта позна, каб развітацца. Вы прапусцілі гэта момант, калі яна ўпала. Скорая ўзяла яе да шпіталю, і ўсё адбылося так хутка. Вы прапусцілі магчымасць паразмаўляць з ёй, калі яна яшчэ магла размаўляць. Вы вярталіся дадому, але якая розніца? Вы праебаліся. Занадта позна, каб развітацца. Я зраблю яе для яе. Я падвёў яе. Але што я мог зрабіць? Заставацца там, у гэтым дрэнным miserable, няшчасным месцы, каб стаць яшчэ больш жорсткім і мёртвым унутры, стаць як тата? Так. Адчуванне як guilt па тыпу... Блін, мне бы аўтаматычны перакладчык тут ужо спатрэбіўся бы. Так. Што калі ты проста збег адсюго гэта, пакінуў коледж і пачаў пачаў знову, забыўся. Але ці не гэта было бы зноў проста тым, каб проста здацца? Не, маці жадала, каб мы працягнулі з нашым навучаннем, атрымалі працу і табе патрэбна працягваць далей, дзеля яе. Сустрэча з Ленай. Так. Ты не думаў ніколі, што нехта, як Лена, будзе жадаць бавіць час з табой. Запавольніся. Гэта толькі праект. Магчыма, па тыпу, гэта толькі магчымасць. Можа, трэба было ўзяць нешта лепей, чым піва. Ты мог бы набыць віна і але бы гэта бы выглядала быццам бы ты... яны разам проста над праектам па тыпу працаваць пачалі. Я зразумеў. Так, але гэта выглядае быццам бы ты прыдарыў за ёю. Магчыма, вы проста працуеце разам над праектам. Але яна так адрозніцца ад усіх, з кем ты дагэтуль сустракаўся, і яна падабаецца, і ты ёй падабаешся. Ты можаш бачыць гэта. З'ехаліся разам. Усё, мы з'ехаліся разам. Але ці мая танная кватэра дастаткова добрая для яе? Бацькі будуць ненавідзець гэта. Ты ўпэўнены, што гэта так і будзе. Яна таксама гэта ведае. І за гэтага яна з імі больш не размаўляе. Яна не... Як гэта? Ashamed. Яна не... Блин, ну ладно. Так. Чтобы яны не думалі аб цябе, ты дакажаш, што яны не маюць рацыі. Будзеш шмат працаваць і даш Лені дастаткова добрую жыццё, якое яна заслугоўвае. Але я не хачу ўжываць і грындзіць, але хачу гісторыю. Так, 100%. Калі ў гэтай гульне
выжывача будзе больш, чым вось гэтых розных галін і па тыпу розных падзей. Да хоць у тэксце. Я згодны на тэкст на вось гэта, на розныя магчымасці ў розных варыянтах падзей. Ужо было бы неблага. Новыя магчымасці. Цяжкая праца нарэшце адплаціла. Ты можаш ганарыцца з сабою. Дыплом з усёй павагай і тое, што прапанована па тыпу прафесар, гэта вельмі добра. Але аплата, як доўга ты будзеш працягваць быць такім, як гэта, ну, па тыпу чалавек без грошай, ну, для Лены. Ты падумаеш аб гэтым пазней. Зараз час святкаваць. Пакінуць універсітэт. Гэта была складаная размова, але ў тебе это добра атрымалася. Прафесар зразумеў твае матывы. Працаваць на прыватную кампанію дае табе больш магчымасцяў. І ты урэшце рэшт можаш з'ехаць з гэтага інтэрнату. Правесці з Ленай дастатковы адпачынак. Так, гэта выглядае як добрае рашэнне. І вось гэта чысцілішча з 9 до 5. Гэта метро зноў. Ты ненавідзеш у гэтую талпу кожны дзень. Вось дзесьці тут я спынюся і давайте паглядзім, куды пайшоў шлях клона. Я прыкладна, я хутчэй за ўсё начытаюся, і мы просто ўжо будзем скончыць, потому што ўжо час. Слухайте, давайте я возьму яе яшчэ дзе-небудзь, бо выглядае так, што мы яшчэ нам прыйдзецца. Я магу спыніцца пакуль? Так. Давайте яшчэ паглядзім у наступны раз. Там шмат чытаць, я зараз не гатовы так шмат. А не, давай, надо ж паглядзець на нашага клона. Ну, тут же чытаць, ну кабзда. Ну, я зараз не гатовы. Просто час ужо. Так. Заставіць яго сысці. Гэта на варыянт нашага Яна Технішна. Тэхніка. Так, ты зрабіў гэта. Не тое, каб складана. Я апанулася, што ён слабы. Ён плачацца, што каб вяртацца дадому. Але табе патрэбна заставацца моцным, настойлівым. Ты чытаў аб гэтым у інтэрнэце. Зачыніць свае вушы да яго хлусівых абяцанняў. Уявіць голосную музыку ў сваёй галаве і падумаць аб маці, яе бяспецы. Тут. Зараз. Зроблена. Это не будзе больш праблемай. Плюсы і мінусы. Вы смяецеся... Ты смеешся з жарта маці, які яна пачула in the doctor's waiting room, у пакоі чакання доктара. Яна прыгатавала пірогі. Я бажаю іх. Яе адпачыўшы смеючыся твар, калі яна зноў можа быць сабою без гэтага монстра, які дастае яе. Ты бы жадаў, каб знайсці нейкую дадатковую працу, каб падтрымаць вас абодвух. Лекі, якія рэцэпт лекаў, які яна прынесла сёння дадому, будзе каштаваць вам шмат. Так, адмаўленне прапановы. Вы усміхаецеся і выходзіце з рудніка. Тата быў па-за гэтай прапановай, вы ўпэўнены. Спрабуе, што за словы ўжо палезлі. Спрабуе ачысціць свой розум, выплаціць за свае грэхі. Яго гэтая стабільная праца выглядае прыемна, але вы былі настойлівыя. Зноў, ніхто не можа... Вы не жадаеце належыць, залежыць ад яго ні ў чым. Вы зробіце ўсё па-свойму. Вы заўсёды так рабілі. Апошняе развітанне. Вы стрымліваеце слёзы, калі вы глядзіце на
ложак у шпіталю. Вы ведалі, што гэта адбудзецца. Яе здароўе знікала з кожным днём. Вельмі хутка апошні месяц. Вы не жадаеце думаць аб гэтым. Вы ненавідзіце без... Блин, у мяне ўжо вельмі складана. З кожным тэкстам мне ўсё складаней і складаней перакладаць. Так, давайте, ведаеце, я прапаную. У наступны раз ён займаўся тэхнікам. Фігура таты. Так. Раптам на рэлізе будзе украінская лакалізацыя, будзе ідэальна, таму што я зараз... Ну, я разумею ўсё, што тут напісана, мне складана перакладаць. Але мы ўсё нейкім чынам, але раней, праз менш крокаў, мы прыйшлі да праекта долі. Зноў сустрэча з татай, нейкія праблемы. Добра, давайте абудзім нашага клона і паглядзім. Ну ўсё, вітаю. Гэта да шмат чытаць. Так. Але гэта цікава, у гэтым сэнс гульні. Ну што, Ян тэхнік. Вітанкі? Hey there. Wow. Hello. Can you hear me? What is this? О, там Where потупив. am I? Яго настрой зніжены. You're in a lab inside the SIBA unit. Your memories might be a bit fuzzy, but relax. You're gonna be okay. Yeah, I recognize the base, I think. Wait. You look funny. You... Ha. Oh. What was that? I wanted to laugh, but I'm like... indifferent. I think you're on some meds. What? What for? So you don't panic when you wake up. Угу. Why would I panic? Я не зусім... I'll... Ён на нейкіх леках, яму зараз трошки складана, ён нават не... Ён пазнае наш твар, але ён растарможаны зараз. Introduce yourself. Sure. Can you? Так, ён спецыяльна на нейкіх леках, каб ён не страсаваў, калі ён прачнецца. Ён пазнаў наш твар, нейк смешна для яго выглядае наш твар, але ён яшчэ не зусім арыентуецца. Яму выглядае ўсё знаёмым, таму што ў яго ёсць нашы ўспаміны, альтэрнатыўныя нашы ўспаміны. Так, ну што? Няхай ён прадставіцца, альбо он... Я проста баюся... Давайте яму будзем распавядаць. Okay. My name is Jan Dolsky. Yeah, sure. You got my looks, why not use my name too? Ён разумее, што мы выглядаем аднолькава. I think you're Jan Dolsky as well. What kind of bullshit is this? What's your role on the mission? I'm a senior technician. Want to tell me what your role is? Imitating human crew members? Is this some kind of sick experiment? Because if it is, nobody warned me. Так, нейкі эксперимент. Это не эксперимент. Давайте яму правильно просто, я не ведаю, мы можем ад таго брутальнага, такого, ведаеце, больш упэўненага ў сябе Яна Дольскага, можем атрымаць чувака, які нам зараз у твар дасі і просто будзе сам разбірацца ўжо з праблемай. It's not an experiment. This is for real. And I'm for real. So, what's going on? Well, I got stranded in this base, and, I needed someone to help me move it. Because it got broken. Then, okay, this is the crazy part. I learned that there's this functionality of the quantum computer on board to, create alternate versions of a person's life. What? Уяві сабе. Replicate a person, but
with different experiences. Mind records. If there's anyone in a bad mental condition in this room, it's definitely not me. The QC's only functionality is to navigate these junkets. I mean, theoretically, it could do other stuff, but... О, хлопець, і коли ми зробимо ще одного клону, ти зміниш своє It's міркування. absurd. I thought the same, but here you are, right? Right. If I understand you correctly, you're telling me you're a... Ні, ти не зрозумів, це ти альтернативна версія мене. Sort of, yeah. And, you said we were stranded. Yes. It's just us. Like I said, there's a malfunction in the machinery. If you don't help me fix it soon, we're both gonna die. So, wait. Let me get this straight. This is not an experiment, and you're a different version of me. Так, все правильно This зрозумів. version of me woke me from cryosleep to help fix a malfunction because there's no one else on board. What if there was no malfunction? Where would I be? Коли б не було ніякої проблеми, я би тебе не обуджав. I won't lie to you. I woke you up because I needed you. Wasn't easy for me either. At least you're upfront with me. You bastard. Ну, ви бачите, як єсть. I can see now what the meds are for. I can't even lash out at you. Just this passiveness. Він вельми нами не задоволен. А що зробити, блін? Look, this is a lot, and we'll sort it out. I promise. But trust me, if we don't fix the machinery fast, we're gonna go in a very bad way, and you'll never get the chance to understand this properly. Experience your feelings without the meds. I don't like this kind of pressure. Well, that makes two of us. Fine. Show me the way. Добре. Unbelievable. What a screw up. A 3-year-old would have figured it out. Ну, бач, мені 3 годи. Okay. In any other case, I'd say don't touch anything here ever again. But unfortunately, this is a 2-man job. On my sign, pull that lever over there. Just don't yank it like an idiot. Pull it gently. Ready? 1, 2, 3, now. Yes! It worked! You did it. We're gonna live. Let's get one thing straight. I did what you created me for. Now stay away from me. Окей. Так, народился Ян Технишн. Где я могу? Там L1 мне показывает, что можно поглядеть, але ничего не отчиняется, когда я натискаю. А злева зверху у нас некий статус по яму есть. Починаем рухавіки запускаем тады. І на гэтым я буду спыняцца, паглядзім, як у нас пройдзе наша поездка на нашем кораблі. Нам патрэбна яшчэ арганіка. Блин, ну конечно. Вядома, нам патрэбна штосьці яшчэ, правильно? Добра, да запуску корабля і вось на гэтым спынімся. Ну, приколдесно. Я жадаю сюжет бачыць толькі. Было бы прыемна, каб яно было ўсё больш у катсцэнах, таму што зараз была катсцэна па тыпу проста як замена ёй. Такая. Але, ну, на жаль, не выглядае, што ну, бачна, што вы пайшлі бюджэты, але таксама бачна, што іх не проста нейкая бязлічная колькасць. Здабываем тут арганіку. У 90% ситуації я на алкоголіки будуть. Мені подається, вибуховая ситуація в ogóle атрымаецца ў канцы нас. Патрэбна больше арганікі. Збіраем як мага больш і просто на кораблі.
Бо мы уже и так на поверхне радиации достаточно пролезем. Нам трэба его збіраць назад, каб ехаць, альбо не без... Ну, давайте пакінем, бо гульня не гаворыць пра гэта нічога. Готова. І... Зараз павінна хапіць. Аўтаматычна збярэцца. Сабраць усё. Это мы зараз у падарожжа? Ага. База перасоўваецца, там мы не можам адчыніць. Прыгажосць якая. Едзем. Бар'еры радыацыі зачынены. Добра, у нас база ў падарожжы, і на гэтым я буду скончваць, бо я занадта засядзеўся. Вельмі прыкалдэсна, мне падабаецца. Дэмку, хутчэй за ўсё, яшчэ пакранаем пазней. Можа на наступным тыдню, можа ў выходнае. Я не ўпэўнены, што ў мяне будзе час у выходнае. Таму я знайду нейкі, абяру можа не ў панядзелак, можа ў аўторак будзе ў нас яшчэ працяг гэтай дэмкі. Я не думаю, што яе шмат засталося, калі яна скончыцца, то яшчэ што-небудзь паспрабуем. На гэтым буду ўжо скончваць, бо занадта ўжо. Вось. Давайте я атрымаю базу, а я зараз буду шукаць, каму б вас перадаць. Так, я бачу, што Шаграэль гуляе у V-Rising, Артур Діве зараз у Dark and Darker, і Nine Raven зараз малюе, а Малаток пачынае Сталкер. Але ў апошні раз я думаў, што ён будзе гуляць у Сталкер, а ён невядома што гуляў. Зараз у Сталкера дакладна. Добра. Так, давайте-ка вырашым. Складаны выбор сёння. Давайте я да Діве яшчэ не дасылаў вас. Давайте сёння да Артура адпраўлю. Будзем да яго. Добра, я жадаю вам добрага вечара. Зараз рэйд пачынаецца. Адзін. Чому яшчэ? О, нейкі новы ўсё інтэрфейс яшчэ больш аднаўляецца. Добра. Адпраўляю вас да Артура. А мы з вами побачимся завтра на стриме по Йокалелі. Я жадаю вам доброго вечера.